Прывітаннечка! Гэта крынж тыдня, праграма на Еўрарадыё, дзе мы смяемся з нахабнай махровай прапаганды і яе ідыёцкіх наступстваў. Асноўная ўвага Беларусі, але не забываемся і пра ўсходніх суседзяў. Чым далей, тым больш крынжова выглядае тое, што яны выдумляюць. Зараз будзем разбірацца, што да чаго. Гэта было непазбежна, і гэта здарылася. У вакне шматпавярховіка ў Мінск-міры заўважылі расійскі сцяг. Ён не пакінуў абыякавым нікога. Пост з гэтым фота за суткі сабраў 4500 каментароў. Вядома, знайшліся сярод каментатараў і прыхільнікі думкі: ну а што тут такога? Сцяг Расіі шмат для каго ў Беларусі сімвал братэрства, агульнай гісторыі і пляча, на якое можна абаперціся. Няхай вісіць, гэта не правакацыя, а знак павагі, сцвярджае адзін з іх. Мяне б не бянтэжыў сцяг Беларусі на шматпавярховіку ў Расіі. Увогуле, параўноўвае іншы, а трэці дзеляцца падобным фота, зробленым у Пінску. Але большасць каментароў не такія талерантныя да сцяга суседняй краіны. Гэта не сімвал братэрства, а знак бяды, піша адзін з іх. Гэта парушэнне проціпажарнай бяспекі, выклікайце міліцыю, дадае іншы, а трэці каламбурыць. Мінск – рускі мір. Расказваючы пра магілёўскага кнігадрукара Спірыдона Собаля, праўладны гісторык Ігар Марзалюк 4 разы за паўхвіліны уварочвае слова «праваслаўны», быццам бы невыдадзеныя кніжкі, а менавіта веравызнанне – галоўны факт у жыцці асветніка. Напомню, и аршанцы, и могилевцы входили в одно – Могилевское православное братство. Вместе противостояли ополячиванию, вместе защищали православную веру. Собаль, вядома, чалавек выбітны. Лічыцца, што менавіта ён першым ужыў слова «буквар», назваўшы так кніжку, якую ў 1631 выдаў у Оршы, а праз 6 гадоў перавыдаў у Магілёве. А ўсяго праз 25 гадоў пасля таго магілёўцы пад воклічы «Пара, пара» бурмістра Іосіфа Леановіча за адну ноч вызвалілі горад ад праваслаўнага маскоўскага гарнізона. Такое сабе атрымліваецца праваслаўнае братэрства. На куфары з'явілася рэклама СВА. Банер, які заклікае заключыць кантракт з расійскім войскам і ваяваць супраць Украіны, беларусы пабачылі паміж абвесткамі пра продаж цішотак лонданскага арсенала. Marketplace сцвярджае, што адбылася памылка і абяцае зрабіць так, каб падобныя банеры больш не трапляліся яго наведвальнікам. Беларусы заўважаюць, што Губазік і ўпраўленне па барацьбе з кіберзлачыннасцю праглядаюць іх сторыс у тэлеграме. Сярод тых, каму абсалютна выпадкова трапіліся на вочы абсалютна рандомныя посты ад абсалютна розных людзей, акаунты з назвамі «Праверка», «Маніторынг», «Службовы», «Кантроль» і згадкі нейкіх аддзелаў з нумарамі. Сілавікі знаходзяць акаунты, што іх цікавяць, у агульных чатах, а іх профілі адлюстроўваюцца ў гісторыі праглядаў, таму што адпаведныя аддзелы дадалі чалавека ў свае кантакты. Калі бачыце Губазік сярод сваіх чытачоў, не варта нават думаць пра тое, каб паехаць у Беларусь. Як адным відэа перакрэсліць добрыя дзіцячыя ўспаміны пра Новы год? Гэта атрымалася ў мамкінага рэпера, які паклаў свой патриотичный текст на добрый старый бит. Люди на Западе не понимают, они разжигают огни между нами в надежде разрушить все то, что мы создавали годами. И если у нас спросят, кто мы гордо ответим: мы патриоты. Ну як так можна? Нічога святога. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.